Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дорогие сябры. Як становяцца журналістамі, што такое журналістыка, якая яна сёння? Пра гэта мы будзем гаварыць з сённяшняй маёй суразмоўцай, якая прыйшла да нас сюды на гэтую праграму. Алеся Юрьевна Кузьминова. Вітаю вас, Алеся. Вітаю вас, Навум Яковлевич. Неабходна шукаць шляхі, каб сур'ёзныя тэмы раскрываць у тых жанрах, што сёння запатрабаваны, і ахапіць такім чынам найбольшую аўдыторыю. Вось гэта ваша выслоўе, з якога мы пачнём нашу сённяшнюю гаворку. А на пачатку я пазнаёмлю тэлегледачоў з вамі. Алеся Кузьминова, журналіст, выкладчык. Нарадзілася ў Мінску, дзе вучылася ў 166-й школе. У 2013 годзе з адзнакай скончыла факультэт журналістыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта, а пасля магістратуру і аспірантуру пры ім. Кандыдацкую дысертацыю абараніла па тэме тэлебачання ў працэсе рэалізацыі інфармацыйнай палітыкі Рэспублікі Беларусь, жанравае і рэсурснае забеспячэнне. З 2017 года працавала дацэнтам, а зараз загадчык кафедры тэлебачання і радыёвяшчання журфака БДУ. Супрацоўнічала з газетай «Пераходны ўзрост», радыёстанцыяй «Сталіца» і іншымі каналамі Белтэлерадыёкампаніі. З 2011 да 2013 года працавала корэспандэнтам і вядучай, мадэратарам ФМ-вяшчання Міжнароднага радыё Беларусь. З'яўляецца старшынёй Савета маладых вучоных БДУ, мае звыш 50 навуковых публікацый. Алеся Юрьевна, калі я зачытваў пра радыё Беларусь, я адразу ўзгадаў нашы тыя сустрэчы, калі юная студэнтка прыходзіла на радыё Беларусь, і як мы сустракаліся, і як вы спрабавалі свае сілы як мадэратар нашага радыё. І я нагадаю, можа быць, вы не памятаеце, гэта так яскрава, што ў вас было жаданне працаваць на радыё Беларусь, але тады атрымалася цікавая паездка ў Швецыю. І не маглі вы адмовіцца ад гэтай паездкі. Дакладней кажучы, я памятаю, што тэлефанаваў нават намесніку дэкана, прасіў, каб, можа быць, Алеся засталася у нас на радыё, але ад такой паездкі адмаўляцца. Ну, вы не шкадуеце, што вы тады паехалі ў Швецыю? Шчыра кажучы, і шкадую, і не шкадую адначасова. Паўгода я правяла ў незнаёмай краіне, у краіне зусім новай для мяне. Таксама вучылася на журналіста. Але гэта быў проста перыяд, які быў патрэбны, каб трохі зразумець, хто я, зразумець, што журналістыка гэта сапраўды тое, чым я і хачу працягваць. Займацца гэта быў апошні курс якраз-такі універсітэта. Акрамя таго, адначасова я пісала яшчэ і дыпломную работу. Я разумела таксама ў той момант, што мне падабаецца займацца і навукай. І таму так атрымалася, што я проста сышла з гэтага бясконцага рытму, калі пастаянна трэба было і навіны рабіць, і паспяваць на журфаку нешта, таму што я перфекцыяніст, і я не магу нешта рабіць дрэнна. Я магу або рабіць усё добра, або нічога ўвогуле не рабіць. Ну, вось, дарэчы, вы тады напісалі, што паўгады я вучылася па абмене ў Швецыі, і гэта прадвызначыла тое, што я хачу займацца навукай. А наколькі я ведаю, вы пісалі курсавую, дзе там узгадывалі і мае сціплыя вершы. Вось, вы цікавіліся літаратурай і паэзіяй. Ой, гэта вельмі доўгая гісторыя. Яна пачалася яшчэ, калі я вучылася ў школе. Насамрэч, нейкім чынам я хачу вам падзякаваць. Проста, калі б не вы, магчыма, мяне б і не было ў журналістыцы. Таму што як усё было. У апошнія гады навучання я актыўна ўдзельнічала ў алімпіядзе па мове і літаратуры. І якраз менавіта з гэтай алімпіяды я пазнаёмілася з вашай творчасцю. Літаральна мы ўжо былі завочна знаёмы. І
Такім чынам потым, калі я даведалася, што вы працуеце на радыё, больш таго вы яго ўзначальваеце, мне было яшчэ больш цікава прыйсці з вами пазнаёміцца і потым вучыцца ў вас ужо як у журналіста. А што датычыцца літаратуры, моя цікавасць яна з'явілася тады. Я пачала чытаць проста, потым знаёміцца ў якасці журналіста з сучаснымі беларускімі паэтамі. Нават я спрабавала пісаць пра літаратуру. Аднак менавіта гэтай тэме можа быць зараз прысвечана трохі менш майго жыцця. Зараз проста я пераключылася больш на выданні вучэбныя, на дапаможнікі. Імкнуся рабіць усё патрохі. Часам не ўсё атрымліваецца, аднак я ніколі ў жыцці пра літаратуру не забывала. Ну, я спадзяюся, што мяне яшчэ памятаюць у тых колах, дзе я некалі сустракалася з вельмі цікавымі, з вельмі разумнымі, з выбітнымі людзьмі. Нават калі сярод іх было вельмі шмат моладзі, з імі заўжды было цікава і было вельмі шкада, калі пра іх не ведалі. Ну вось я спадзяюся таксама, што вы не пакінеце вот гэтае захапленне, не пакінеце вот тую літаратурную аснову, з якой вы пачыналі. Тыя напрацоўкі, якія выліліся вот у гэтыя навуковыя работы. Я, канешне, таксама ацэньваю, што гэта сур'ёзная і важная праца. І вы ўзначальваеце Савет маладых вучоных. Што гэты савет разглядае? Савет маладых вучоных, ён займаецца дапамогай маладым навукоўцам, якія імкнуцца чагосьці дасягнуць. Мы прапануем рознага роду трэнінгі, мы расказваем, як пісаць навуковыя артыкулы, каб іх прымалі да друку. Мы таксама дапамагаем у самапрэзентацыі. Такая справа, што я ўсё ж такі трохі нестандартны навуковец на фоне ўсяго БДУ, таму што я ўсё ж такі перш за ўсё журналіст. І таму менавіта, што я магла зрабіць і магу зрабіць для Савета маладых вучоных, гэта медыйная частка, гэта расказаць пра тое, што ў нас таленавітая моладзь ёсць, і таму значная частка маёй працы гэта менавіта праца з рознымі сродкамі, з медыі. Ну вось вы пісалі, трэба верыць у сябе, бо нават студэнт пры даследаванні можа не закрануць нейкую тэму, бо будзе лічыць сябе маленькім для яе. Вось як старажылы кафедры ставяцца да вось маладой вучонай, загадчыцы кафедры, наколькі вот спалучаецца, так сказаць, вось вопыт старэйшых і маладосць загадчыцы кафедры. Ну, я імкнуся да спалучэння, таму што, атрымліваецца, я загадчыца кафедры ўжо 2 гады. Спачатку было, канешне, непроста. Безумоўна, Многім гэта вашы выкладчыкі. Так у гэтым і справа, што гэта мае выкладчыкі, я іх вельмі паважаю, і я цаню ўсё, што яны мне далі. З аднаго боку, гэта трохі спрашчае справу, таму што я ведаю, як хто працуе, як хто выкладае, і таму імкнуся у гэтым плане прапанаваць ім нешта, напрамкі для росту ці тыя дысцыпліны, якія яны могуць пачытаць, неяк аптымізаваць працу. З іншага боку, канешне, мне падалося, што, можа быць, на пачатку людзі трохі сумняваліся. Як мне казалі, я была самая малодшая загадчыца ва ўсім БДУ. Нехта мяне вельмі добра ведаў з заняткаў, а нехта трохі менш. І як у мяне пойдзе камунікацыя, былі некаторых людзей пэўныя сумневы. Аднак сёння ўжо я адчуваю давер, я адчуваю, што мяне паважаюць, і, шчыра кажучы, вось быў складаны перыяд, які трэба было пераадолець, і пэўныя здольнасці працы ў анлайне, калі мы падчас ковіду трэба было вельмі шмат камп'ютарных тэхналогій распрацаваць, новыя пляцоўкі электронныя. Мне здаецца, што ўсё ж такі энергія, якая ў мяне ёсць, яна дапамагае. Людзі гэта бачаць. Я працую вельмі шмат. Часам я магу сядзець зранку да ночы на працы, і я спадзяюся, што гэта прынясе
нешта добрае для нашай кафедры, перш за ўсё, ну і для журналістыкі Беларусі ўвогуле. Калі гаварыць вот пра такі напал маладзёжны, такі вот сённяшні энергію, вось вы пісалі манаграфію пра тэлешоу. Вось як вы ставіцеся ўвогуле да арганізацыі тэлешоу, вось ад творчай задумы да рэалізацыі? У вас вот выйшла нават такая брашура, такая кніга. Тэлешоу – гэта асобная старонка майго жыцця, таму што гэта якраз тое, што вызначыла мой прыход у аўдыёвізуальную журналістыку. Я патрапіла якраз перад тым, як я паступала, яшчэ і на здымкі тэлепраграм на тэлеканале АНТ. Гэта быў «Адзін супраць усіх». Потым былі іншыя праграмы, і я доўгі час была ўнутры каманды. Я назірала за ўсім працэсам, ён мяне зачароўваў. Мне падавалася менавіта каманднасць працы, і як ад усіх, ад кожнага члена каманды залежыць вынік. Вось гэта мяне проста зачароўвала так, што ўсё тое, што я назірала ў практычным плане, было вельмі цікава спачатку прэзентаваць на нейкіх канферэнцыях, а потым сістэматызаваць, вывесці нейкую сістэму і увасобіць вось спачатку такі дапаможнік, і зараз у мяне ляжыць у выдавецтве, скажам так, больш ужо прапісаны новы дапаможнік, таму што гэта была такая пачатковая манаграфія, скажам так. Таксама людзі па-рознаму ставіліся да манаграфіі. Калі я толькі па факце у магістратуры была, таксама вельмі ранняя кніга атрымалася, эксперыментальная. Атрымаўся тады аўтарскі курс спачатку па тэлешоу. І што мне цікава, як я стаўлюся да гэтай з'явы сёння, для мяне галоўнае, каб праграма, у якім жанры яна б не была, яна прыносіла нейкую карысць, каб яна для чагосьці была, а не проста пустым баўленнем часу. І тэлешоу – гэта тыя праграмы, дзе мы можам размаўляць на простай вельмі мове, з дапамогай некаторых відовішчных сродкаў, з дапамогай пастаноўкі, з дапамогай наратываў. Мы можам данесці абсалютна любыя ідэі. Мы не гаворым чалавеку напрамую нейкія высокія думкі, якія ён можа прыняць, можа не прыняць. Мы паказваем яму, дэманструем розныя сітуацыі, расказваем гісторыі людзей. І за кошт таго, што вельмі шмат розных сродкаў, калі аўтар сапраўды закладзе туды важныя думкі, тэлешоу будзе ўплываць і ўздзейнічаць значна больш, чым калі мы будзем звяртацца да гледача напрамую. Як малады даследчык, вучоны, чалавек, які займаецца практычна даследаваннем журналістыкі, ацэніць праграму «Суразмоўца»? Праграма «Суразмоўца» – гэта вельмі глыбокая праграма. Гэта не шоу, аднак яна спраўляецца са сваёй вельмі важнай задачай з дапамогай таксама вельмі моцных прыёмаў, таму што тут таксама ёсць эмоцыі. Таму што вы прабіваеце на шчырасць. І гэта вельмі важна. Ну, дзякуй вялікі, напрасіўся, як кажуць, тым не менш. Наша традыцыйная пытанка. Што для вас значыць любіць сваё? Любіць сваё – гэта значыць, па-першае, мець сваё. Таму што немагчыма нешта любіць, калі ў цябе гэта проста няма. А калі ты маеш, ты дакладна ведаеш свой шлях, да чаго імкнуцца, дзе трэба цягнуцца да нечага ўверх, сябе палепшыць, сабе прымусіць часам нешта зрабіць. Назавіце, калі ласка, 3 месцы ў Беларусі, дзе, на ваш погляд, варта пабываць кожнаму? У палескіх мястэчках, у розных палескіх гарадах. З цеплом узгадваю і Мазыр, і Пінск. А вось калі б у вас была раптам такая магчымасць, ну, як чалавек літаратуры, з кім бы з выбітных гістарычных асоб хацелі б вы вот сустрэцца і пагаварыць? Максім Богданович заўжды цікавіў, вельмі цікавы лёс, вельмі цікавыя творы. Гэта калі гаварыць пра літаратуру. А калі гаварыць пра іншых беларускіх дзеячаў, то, магчыма,
Марк Шагал. Што вы зараз чытаеце з беларускай літаратуры і каго б параілі пачытаць нашым тэлегледачам? Кожнаму беларусу я б, безумоўна раіла чытаць і беларускую класіку, і з такіх класікаў, набліжаных да сучаснасці, Караткевіча. Я б раіла пачытаць і вашы вершы Наум Яковлевіч, таму што для мяне, напрыклад, яны зрабілі вельмі шмат. Алеся Пісьмянкова я таксама б раіла пачытаць. Я жадаю вам плёну і поспехаў як у журналістыцы, так у навуцы і, безумоўна, в літаратуры таксама. Магчыма, вы вернецеся да тых вершаў, з якіх вы пачыналі свой творчы шлях. А я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшняй госцяй і суразмоўцай была загадчык кафедры факультэта журналістыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта Алеся Юр'евна Кузьмінова. Усяго найлепшага, сустрэнемся праз тыдзень.